Няма дурняў, толькі я. Другі раз на граблі, калі далі гарбуза. Бо ты біць не варта, да цябе я. Бо ты збіў я да цябе, ды не маю плёну. Мы ранейшыя, але што ж тады не тое? У мяне валокі, сінія блокі, на маім падворы месячак дай зоры. Моя гаспадарка, Васильков дзялянка, чырваная шыпшына каля майго ганка. Няма дурняў аддаваць дзеўку за такога.